Усе ў госці ў Маларыту. Прадстаўнікі 14 нацыянальнасцяў сабраліся на 12-ы абласны адборачны тур рэспубліканскага фестывалю нацыянальных культур «Сусвеце культур» менавіта ў раённым цэнтры. Мы дружно живем, мы не деляем нацию, мы деляем только что наши беды, радости. Между собой все делимся. Я этому рад. Паглыбіцца ў культуру розных краін свету. Беларусь, Расія, Азербайджан, Польша і Украіна дэманструюць свае вырабы. Таксама можна пачаставацца. Стравы на любы смак: варэнікі з грыбамі, печаная капуста, сала, дзеруны. Кухні амаль усіх нацыянальнасцяў былі прадстаўлены на гэтым фэсце. Кожны здзіўляў як мог. Такие праздники нужны, потому что они нам позволяют узнавать друг друга, уважать друг друга и ценить культуру другую. Она сплочает и, самое главное, позволяет общаться. Хай би з нами жили всі разом в одній селі, усі народи, аби дружили, друг друга любили, до друг друга в гості ходили. І все буде добре. Гэты культурны форум доўжыцца ўжо на працягу года. Адбор пераможцаў вяло строгае журы. Место проведения данного культурного форума выбрано абсолютно не случайно. Потому что, наверное, в первую очередь из-за того, что Малоритская земля сама богата на историко-культурное наследие, богата на традиции, на культуру, и здесь очень чтят эти традиции и культуру. А по моему глубокому убеждению, что те люди, которые чтят свою культуру, с такой же бережностью и с таким же вниманием относятся и к культурам других народов. Лепшыя з лепшых прадэманструюць свае таленты на рэспубліканскім этапе «Суквецця культур», які пройдзе ў наступным годзе ў Гродна. Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».